пераходзе спяваю. Пераходы сёння ў модзе, кожны дзень мы пераходзім. Співа ў раі паціхеньку загнівае. Я пасіўся 3 недзелі, напісаў, напэўна, ересь. То ці праўда ў тых куплетах, я не знаю. Было 120 дэпутатаў пры советах, а сягоння 6-кратна лічба гэта. Іх там 700, а мо за 1000. І толькі ветер свішча, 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 свішча ў галаве. Совет верховны, там столькі клоунаў непамяркоўных, што кожны вечар цырк на дроце выдаюць на Беларусь патэлі. Хіба ж мы гэтага хацелі, каб наш верховны сельсавет смяшылі цешыў белы свет. Нешта